Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Всіх вітаем! З вами цудоўная актрыса Алена Баярова І даследчык літаратуры Васіль Дранько-Майсюк. Так, а гэта значыць, што вы слухаеце адзін з самых цікавых, дакументальна-дакладных культурніцкіх падкастаў «Літаратурны вір». Падтрымлівайце нас, стаўце падабайкі, а мы пачынаем. У канцы 1950-х гадоў творчы лёс Владзіміра Караткевіча быў шчаслівы. Яго дэбютная кніга «Матчына душа» прыцягвала да сябе вялікую ўвагу крытыкаў і звычайных чытачоў. Яго хваліць сам Пятрусь Броўка. У Караткевіча гатовы рукапіс новай кнігі. У яго пачынаецца вучоба на вышэйшых літаратурных курсах у Маскве. Па дэбютнай п'есе «Млын на сініх вірах» зняты тэлеспектакль. Словам, усё здаецца як мае быць, але у панядзелак, 21 верасня 1959 года, у жыцці нашага героя адбываецца трагічная падзея. Памірае ягоны бацька Сямён. Вестка заспела Караткевіча ў Маскве. У рамане «Леаніды не вернуцца да зямлі» Владзімір Караткевіч так апісвае гэты момант. Бацька памірае, прыязджай, маці, прачытаў ён. Далей быў правал. Ён не траціў прытомнасці. Ён, як сказалі потым, вельмі разумна і холадна адказваў на пытанні сяброў. Але помніў ён ужо толькі канец збораў. Зачынены чамаданчык і паліто, рука ў якога аніяк не жадала трапляць рука. Ноч была пеклам. Цягнік грукочучы імчаў, глытаючы кіламетры. А ён ляжаў на верхняй паліцы тварам угору і думаў толькі аб адным. Толькі б паспець, толькі б ён выжыў. А колы запаволена грукаталі. Паспееш ці не, паспееш ці не, паспееш ці не. Калі ён сядзеў у таксі, твар ягоны быў такі, што шафёр пасунуўся бліжэй да сваёй дзверцы. Машына шалёна імчалася вулкамі, правальваючыся на спускі і пад віядукі, узлятала на масты і зноў нырала з іх. Мільгалі дамы. Разлічыўшыся з шафёрам, пабег. Бегаў ён добра, але тут, як уяўлялася яму, рухі яго былі не хутчэйшымі за рух слімака на лісце капусты. Ён кінуў свой груз на ганак нейкага дома, ірвануўся наперад і выскачыў на галоўную вуліцу. І тут насустрач яму трапілася пляменніца. Ішла, сціснуўшы ў кулаку нейкія паперкі. «Што?» – аднымі вуснамі спытаў ён. «Жывы?» «Ты што, не ведаеш? Памёр. Яшчэ раніцай». Бацька быў для Караткевіча не проста родным чалавекам, але і ўзорам таго, якім павінен быць сапраўдны мужчына. Спакойны, справядлівы, фізічна моцны, прыгожы. Многіх сваіх галоўных герояў, як, напрыклад, пана Юрыя Загорскага з рамана «Каласы пад сярпом тваім», Владзімір Сямёнавіч спісваў статы. А многія трагічныя эпізоды яго твораў у названых, напрыклад, «Леанідах, якія не вернуцца да зямлі» ці тых жа «Каласах» звязаныя са смерцю бацькі. Наступнае вострае нервовае ўзрушэнне адбылося на пачатку 60-х з-за нешчаслівага кахання да маскоўскай выкладчыцы гісторыі мастацтваў Ніны Молевай. Яна з 1958 па 1964 год вяла курс псіхалогіі стварэння і ўспрымання мастацкага твора на вышэйшых літаратурных курсах пры Саюзе пісьменнікаў СССР. Шмат чаго цікавага расказвала пра Босха і Брэйгеля, антычнасць і адраджэнне. Акрамя таго, яна была яшчэ і кансультантам па мастацтву аддзела культуры ЦК партыі, выдавецкага комплекса «Праўда». Яму было 28 гадоў, ёй 30. Караткевіч сустракаўся з чачэнкай-паэткай, а Молева была замужам за мастаком Эліем Бялюціным, арганізатарам той самай выставы мастакоў-авангардыстаў, якую разагнаў Хрушчоў. Па ўспамінах сучаснікаў, Молева умела маніпулявала нашымі героямі.
Пазней, калі ён будзе атрымліваць добрыя ганарары за сцэнарыі і раманы, неаднаразова прасіла грошай, калі ёй не хапала, скажам, там на той ці іншы твор мастацтва, бо яна разам з мужам была знанай калекцыянеркай. Незадоўга перад сваёй смерцю яна падарыла гэтую калекцыю Пуціну. Наіўны Караткевіч прысвячаў ёй вершы, такія як «Дзіва на Нерлі», балада пра невядомага першага, прарок Геронім Босх, трызненне мужыцкага Брэйгеля. А ў рамане «Леаніды не вернуцца да зямлі» з вялікай жарсцю апісваў іхняе каханне. Мне падабаецца, як ты робіш са мною. Сэрца разрываецца, як у птушкі над морам. Ад радасці. Пацалуй мяне. Тут. Я вельмі кахаю цябе. Ён пацалаваў. Прынік вуснымі ніжэй. Прынік там, дзе шыя пераходзіць у грудзі, да ямкі. Тут жыве душа, сказаў ён. Вось я дакранаюся да яе вуснамі. Трымай іх лепей каля майго рота, каб часам яна не вырвалася, калі ты... Гэта было нейкім насланнём. Пакой пачынаў круціцца, а потым знік некуды, і ўсё запаланіла срэбнае месячнае святло. Праз нейкі час гэтае насланнё прайшло, а Караткевіч ужо іначай згадваў пра сваю каханую. Мне абыякавы лёс і ненавісная яна сама, хлуслівая, подлая, якая звыклася да пакланення, карыслівая, подла, разважлівая. А што, дарэчы, Молева? Што яна казала пра Караткевіча, як апісвала іх любоўныя жарсці? Ну, паглядзі, калі ласка, вот цытата з яе інтэрв'ю за 2018 год, прачытай. Когда мне говорят о любви Караткевича ко мне, я всегда это слушаю с определенной неловкостью. Все, что я о нем знаю, это то, что может знать школьный учитель о своем ученике. Курс, на котором учился Владимир Караткевич, очень увлекался моими лекциями. Владимир же Семенович напишет про Молеву так. Яна прыніжае ўсё лепшае на свеце, здраджвае сябрам, бярэ ўсё, што ёй хочацца, і кідае гэта, калі зменіцца патрэба. Напишите, казка, в комментариях, ці переживали вы подобное, что переживал Караткевич. Ну, а мы протягиваем. Молеву, канешне, калі вельмі намагчыся, то можна было выкінуць з памяці. А гэта трэба было зрабіць абавязкова, бо па ўспамінах сяброў у хвіліны адчаю Караткевіч нават пачынаў думаць пра самагубства. Нічога сабе. Так, але дзякуй Богу, пазбавіўся ад гэтых настрояў і сам зрабіў усё, каб ягоная каханая памерла. Памерла? Маецца на ўвазе ў рамане «Леаніды не вернуцца да зямлі». Там яе прататып Ірына Горава памірае пасля аперацыі на сэрцы. Словам, з гэтай бядой пад назвай Молева можна было даць рады. А вось што рабіць з крытыкамі? І сапраўды, нават калі ты напішаш раман, дзе, скажам, патопіш іх на якім-небудзь там умоўным Тытаніку, то праблемы не вырашыш. Родныя беларускія крытыкі не толькі не пачалі больш лагодна глядзець на творчасць нашага героя, але сталі яшчэ больш нецярпімымі і куслівымі. У снежні 1960 года ва Владимира Семеновича выходзіць другая кніга вершаў «Вячэрняя ветразі». Крытыка імгненна дае свой аб'ектыўны, кажучы ў двух косцях, водгук. Іван Скапараў у артыкуле «Бліжэй да жыцця да сучаснасці» літаратура і мастацтва нумар 12 за 10 лютага 61 года папракае нашых герояў тым, што Беларусь паэт чамусьці разглядае ў рэтраспектыўным плане. І ён больш звяртаецца да яе гісторыі, чым да сучаснасці. Чытаць жа чакае ад Караткевіча новых, сугучных нашаму часу вершаў і паэм. Іван Кудраўцаў у артыкуле «Другое спатканне з чытачом», надрукаваным у травеньскім нумары «Полымя» за 1961 год, больш жорсткі. І ёсць у новым зборніку Караткевіча асобныя ўдалыя радкі і строфы, некалькі больш-менш удалых вершаў, але ўсё гэта патанае ў масе шэрага, няўдалага, а то і заганнага. Саманадзейнасць падвяла маладога паэта. Глыбокае ўсведамленне і асэнсаванне у Караткевічам прычын няўдачы кнігі «Вячэрняй ветразі» пойдзе яму толькі на карысць. У гэтым паэту можа памагчы аб'ектыўная, хоць і суровая крытыка.
І хаця Олег Лойка паспрабаваў выступіць абаронцам, напісаўшы Новый сборник Караткевича принес новое задовольнение усім тым, хто любіць паэзію і сочыць за ёй. але і сам не ўтрымаўся, каб не папракнуць аўтара. Вот ведаеце, вот хочацца ад яго яшчэ больш. Хочацца перш за ўсё вершаў сучасных па духу, па матэрыялу, па малюнку. Ну вот хочацца большага. Крытыкам хацелася большага, хацелася сучасных матываў, а на самой справе твораў, дзе ўхваляліся б сацыялістычныя дасягненні. Ад Караткевіча патрабавалі забыць пра мінулае, жадалі, каб ён стаў яшчэ адным соцрэалістам. Але Владзімір Семёнович прывык дзейнічаць цалкам не так, як таго хацелі афіцыёзныя цэрберы. У гэтыя нервовыя для сябе часы Караткевіч задумаў стварэнне нацыянальнага эпаса. На пачатку 60-х пісьменнік рыхтаваў дзве эпахальныя для нашай літаратуры рэчы. Першы айчынны гістарычны дэтэктыў «Дзікае паляванне караля Стаха» і эпічны раман пра падрыхтоўку да паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага «Каласы пад сярпом тваім». Яшчэ ў сераду 20 чэрвеня 56 года у лісце да Максіма Танка Караткевіч пісаў: Французы маюць свой літаратурны тып, які з найбольшай паўнатой змалёўвае ўсю нацыю. Немцы і іспанцы таксама. Можна сказаць, зямля Улліншпігеля, можна сказаць, зямля Гаяваты, альбо зямля апранутага ў шкуру віцязя. Лепш за ўсё адбівае асноўныя рысы нацыянальнага характару, сэрца народа, яго імкненні і нават дробныя, другарадныя рысы. І пісьменнік або паэт часцей за ўсё разгортвае іх у вялікай эпапеі. Нават і ў узбекаў ёсць Насрэдзін. А вось у нас гэтага няма. Назавіце мне тып, які ўсебакова адбіваў бы рысы нашага лепшага чалавека. Яго талент, яго характар, яго барацьбу, які, як бы мовіць, нават часткова адбіваў бы гісторыю народа. Яго няма, але ён павінен з'явіцца. Так, Караткевіч у канцы 50-х, пачатку 60-х, можна сказаць, стварыў такі унікальны беларускі тып, прыдумаў ідэальнага беларуса. Дужага, артыстычна вясёлага, смелага, вынаходлівага, нацыянальна свядомага, упэўненага ў сабе, прыгожага, шляхетнага, які з аднолькавай пераканаўчасцю можа расследаваць містычныя забойствы, рыхтаваць паўстанне альбо абыграць у шахматы саму смерць. Аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха» была скончана ў траўні 58 года і павінна была выйсці ў кнізе «Леаніды не вернуцца да зямлі». Але і з гэтага часу ў Караткевіча будзе шмат такіх але. Рукапіс кнігі быў рассыпаны ў наборы па цэнзурных меркаваннях, і адбылося гэта восенню 63-го, калі адлігу Мікіта Сергеевич Хрушчоў ператворыць у замаразкі. Эпічны раман «Каласы пад сярпом тваім», праца пачалася ў пятніцу 7 жніўня 59 года, быў завершаны ў пачатку лета 64 года. У 65 годзе Караткевіч прапануе гэты раман выдавецтву «Беларусь». Але выдавецтва не будзе спяшацца. Рукапіс праляжыць там 2 гады. На «Каласы» пішуць адну за адной адмоўныя рэцэнзіі, а найбольш шчырое Якаў Герцовіч, адзін з самых небяспечных для сапраўдных беларускіх пісьменнікаў крытыкаў. Якаў Герцовіч нарадзіўся 1 студзеня 1910-го, памёр 21 красавіка 1976-го. Гэта чалавек, які пабудаваў сваю кар'еру на тым, што кусаў у сваіх рэцэнзіях Васіля Быкова, Міхася Стральцова, Янку Брыля і многіх іншых нашых цудоўных творцаў. І ён з асаблівай зухаватасцю любіў кусаць і Караткевіча. І, здавалася, атрымліваў ад гэтага абсалютна такое садысцкае задавальненне. 22 лютага 63 года ён пісаў: «Я глыбока перакананы, што ў нас захваліваюць творы маладога пісьменніка Караткевіча. Арыгінальнасць яго дастаткова часта ператвараецца ў арыгінальнічанне, а самастойнасць саступае месца эпігонству.
Уладзіміру Караткевічу перашкаджае архаічнасць мышлення, перашкаджаюць пісьменніку кніжныя ўплывы. Страчваецца розніца паміж сучасным матэрыялам і вымысламі, фантазіямі ў духу Александра Грына, паміж рэальнымі героямі нашых дзён і сентыментальнымі плакальшчыкамі. На пачатку 1963 года Уладзімір Караткевіч здае, як мы казалі, у выдавецтва рукапіс кнігі Леаніда «Не вернуцца да зямлі», дзе акрамя гэтага рамана змяшчаўся і дэтэктыў «Дзікае паляванне караля Астаха». Раман друкаваўся ў часопісе «Полымя», урыўкі ж з «Дзікага палявання» былі таксама надрукаваны ў газеце «Літаратура і мастацтва». Будучая кніга актыўна анансуецца, чытачы яе чакаюць, але... І зноў гэтае «але». Але дастаткова было толькі ўмяшацца таварышу Герцовічу, і набор кнігі рассыпаецца. А пасля таго, як чорная справа была зроблена, 21 жніўня 64-го Герцовіч працягвае дабіваць нашага героя. Усіх нас засмуціла творчая няўдача здольнага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча, раман якога нельга забыць, адзін з варыянтаў назвы Леаніда, якія не вернуцца да зямлі, мяркуючы па часопіснай публікацыі, быў задуманы гімн каханню з яго радасцямі і пакутамі. Аўтар звязаў сябе па руках і нагах няўдалым выбарам галоўнага героя. Пры ўсім жаданні не прызнаеш паэта Грынкевіча нашым сучаснікам. Гэта, хутчэй за ўсё, персанаж рыцарскага рамана, чалавек, які служыць толькі даме сэрца і нічым болей не цікавіцца. Творчыя інтарэсы Грынкевіча не выходзяць за рамкі літаратурнага бізнесу. Жыццё для яго закрытая кніга. Звычайныя людзі здаюцца паэту прахаднымі пешкамі, а сам ён і дама сэрца, кароль і каралева. Не вельмі прыемна лішні раз успамінаць пра няўдачу здольнага пісьменніка, але як ёсць. Аўтар рамана памыліўся ў выбары героя, парушыў жыццёвую праўду, а? Ну вот, што скажаш, дарэчы, на гэтую цытату з рэцэнзіі Якова Герцовіча? Ну што тут скажаш? Герцовіч стараўся як мог. Перад Караткевічам у сярэдзіне 60-х паўстала, дзякуючы гэтаму ўмельцу, глухая цэнзурная сцяна, аб якую разбіваліся ягоныя спробы выпусціць тыя кнігі, якія ён сам хацеў. Наіўны. Многія калегі Караткевіча выдатна разумелі, пра што трэба было ўжо пісаць і як пісаць. Памяняўся час. Хрушчоў пачаў патрабаваць болей соцрэалістычнай сучаснасці ў літаратурных твораў, і такія вось Герцовічы радасна ажывіліся. 12 сакавіка 1963 года Хрушчоў заявіў: Вышэйшы абавязак савецкага пісьменніка, мастака, кампазітара, кожнага творчага работніка быць у радах будаўнікоў камунізма, служыць сваім талентам вялікай справе нашай партыі, змагацца за перамогу ідэі марксізма-ленінізма. Неабходна было рэагаваць. І нават многія нашыя вялікія творцы, асабліва тыя, хто былі яшчэ напалоханыя сталінскім часам, вымушаныя радасна выказвацца. Паэт Пятрусь Броўка: Мы, беларускія пісьменнікі, з вялікай радасцю сустракаем клапатлівыя парады і указанні партыі і адчуваем сябе натхнённымі на працу, яшчэ большую партыю і яшчэ больш адказную. Скульптар Заір Азгур: Мастацтва павінна быць абсалютна ясным па форме, не быць загадкай, рэбусам, шаманствам. Неабходнасць яснасці была падкрэслена ў прамове Хрушчова, якая стане праграмай для кожнага з нас. Паэт Пятро Глебка: І ясная ленінская пазіцыя нашай партыі атрымала гарачую падтрымку творчых работнікаў. Задача наша заключаецца цяпер у тым, каб, глыбока вывучыўшы і асэнсаваўшы указанні партыі, вызваліцца ад цього памылковага і наноснага, што мела месца ў нашай літаратуры. артыст Здзіслаў Стома: З задавальненнем успрымаеш тыя месцы прамовы Мікіты Сергеевича Хрушчова, дзе бязлітасна крытыкуюцца захапленне некаторай часткі нашай моладзі ультрасучаснымі танцамі. Згадвалі ў сваіх прамовах некаторыя нашыя творчыя дзеячы і забаронены для друкавання раман Караткевіча «Нельга забыць», другая назва, як вы памятаеце, Леанідаў. Празаік Тарас Хаткевіч мімаходзь заўважыў: У рамане Караткевіча «Нельга забыць» чалавек паказваецца ізаляваным ад калектыву, ад грамадскіх інтарэсаў. Мы абавязаны рашуча адмятаць усё дрэннае, наноснае, што пранікае ў нашу літаратуру. Крытык Навум Перкін дадае:
Роман Караткевіча занадта архаічны, ахвярны і абсалютна несугучны нашаму часу. Празаік Іван Шамякін супакойвае, заяўляючы, што Не, хлопцы, у нас няма ярка выражаных выкрунтасаў, калі не лічыць толькі асобныя вершы Наўродскага, Караткевіча і Шклярэўскага. тут Шамякін хоць не пра раман Караткевіча гаворыць, а пра вершы. Усё роўна прыемнага мала. Таму становіцца зразумелым, чаму ў гэтыя часы асабліва нахабна пачаў сябе паводзіць Герцовіч. І калі Броўка, Глебка, Шамякін, выдатныя нашы літаратары, але і людзі сістэмы былі вымушаны хаця б, чыста фармальна падтрымаць прамову Хрушчова, сказаць як бы неабходнае, а затым забыць пра гэта. І калі трэба дапамагчы і Караткевічу, і Наўродскаму, і Быкаву, то такія, як Герцовіч, імкнуліся схапіць Уладзіміра Семёнавіча мёртвай хваткай. Якаў Бенцыянавіч хацеў, каб пра Караткевіча забылі, але сталася, па іроніі лёсу, цалкам іначай. Праз якія 6 гадоў памянялася сітуацыя, і ўжо рэдка хто ўспамінаў самога Герцовіча. Дамо слова крытыку Владзіміру Гніламёдаву, які ў сваім дзённіку занатоўваў наступнае 7 студзеня 1970 года. Адзначыў 60-гадовы юбілей Якаў Герцовіч. Пытанне аб узнагароджванні не ставілася. Пісьменнікі адносяцца да яго непрыязна. Быў выпадак, калі Герцовіч напісаў адмоўную рэцэнзію на каласы пад сярпом тваім Караткевіча, а раман выдатны, і хацеў змясціць у савецкай Беларусіі, але справа не задалася. Цяжка зразумець пазіцыю крытыка. Чаму ён гэтак робіць? І ўжо не раз. 19 студзеня 1970 года. Заходзіў на работу да мяне Якаў Герцовіч, вядомы літаратурны крытык. Скардзіўся на тое, што не ўзнагародзілі ў сувязі з юбілеем, забылі. Я яго як мог супакоіў. 3 верасня 1971 года. 70 гадоў Віталю Вольскаму. Герцовіч даў пра яго артыкул «Непаўторнасць», з якога відаць, як устарэла метадалогія гэтага крытыка. Ператварылася ў корэнне фіміяму. 28 снежня 1972 года. Заходзіў Якаў Герцовіч, скаргі, што забылі, значыць непатрэбны, а потым прызнаўся, што і сапраўды пяро прытупілася, горш стаў адчуваць ідэйныя арыенціры. Прасіў падказваць, каго трэба ўзяць пад крытычны прыцэл. Бедны Герцовіч, зараз расплачуся. А насамрэч гад печаны. Колькі нерваў і, упэўнена, колькі гадоў жыцця забралі яго так званыя рэцэнзіі ва Владзіміра Караткевіча і іншых пісьменнікаў. 1965 год для Караткевіча па-ранейшаму дастаткова трывожны. Зусім нядаўна быў забаронены да выхаду раман Леаніды. Цяпер у выдавецтве маўчаць адносна каласоў пад сярпом тваім. Калі забароніць і гэты раман, то значыцца наш герой у своеасаблівым чорным спісе. Караткевіч разумее, трэба нешта рабіць, каб ратавацца, каб творча не загінуць. 22 лютага 1967 года па ініцыятыве Владзіміра Семёнавіча сакратарыят Саюза пісьменнікаў арганізуе абмеркаванне каласоў пад старшынствам Івана Мележа. Там будзе вырашацца, быць ці не быць раману. Да і ўвогуле быць ці не быць Караткевічу як пісьменніку. Але пра гэта ў наступнай серыі. Мы тады акурат і пагаворым пра тое, як бараніў наш герой свой раман. Хто з вядомых беларускіх пісьменнікаў падтрымаў і ратаваў, а хто выказаўся супраць. Вы слухалі падкаст «Літаратурны вір». Падпісвайце на нас, падтрымлівайце, стаўце падабайкі. Для нас гэта вельмі важна. За вами была цудоўная спадарня Алена Баярова і Васіль Дранько-Майсюк. Да пабачэння. Да пабачэння. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.